І праслава і заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Малітва святога Бернарда. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёная Ты асабліва Панна над паннамі і Маці наша імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны, плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй ласкава, выслухай. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапаможы нам так ушаноўваць святой таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Thank you. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння ў Евангеллі мы пачуем словы Хрыста, які прамаўляе да народу, паказваючы ім іх слепату, кажучы тое, што не заўважаюць яны простыя рэчы, якія ёсць перад імі. Не хочуць бачыць таго, што так сапраўды здараецца перад імі, што тыя словы, якія прамаўляе Хрыстос, тыя моманты аздараўлення, тыя ўчынкі, якія робіць, усё сведчыць пра тое, што ён ёсць Месія. Яны якбы сляпыя, якія не бачаць сапраўднай рэчаіснасці, не бачаць або не хочуць прызнаваць. Часамі і мы з'яўляемся такімі сляпцамі. Мы бачым канкрэтную праўду ў нашым жыцці пра Бога, а не хочам на яе зважацца, таму што гэта азначала, што мы не маем права ў сваім жыцці. А не мець права ў сваім жыцці, гэта значыць, што мы дзесьці памыліліся. А нам цяжка прызнаць, што мы памыліліся. Таму часамі мы не можам або не жадаем бачыць Хрыста ў нашай штодзённасці. Падчас гэтай Эўхарыстыі брат Алег моліцца ў інтэнцыі падзякі Богу за 42 гады сумеснага жыцця Міхаіла і Станіславы з просьбай аб благаслаўленні на будучыню, а таксама з інтэнцыяй падзякі за 33 гады Крысціны і 39 год Веранікі з просьбай аб благаслаўленні для іх. Я малюся за памерлага Юзафа Вашкевіча ў 30 дзён пасля смерці, просячы для яго Божай міласэрнасці і прыняць яго да нябеснага валадарства. Брат Андрэй моліцца ў інтэнцыі брата Максіма. На пачатку гэтай Эўхарыстыі перапросім Бога за нашы слабасці і занядбанні. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб святкуючы таямніцу змёртвыхпаўстання Пана, мы годна перажывалі радасць нашага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеянняў Апосталаў. У тыя дні тыя, хто рассеяўся з-за ганенняў, што сталіся пасля Стэфана, дайшлі аж да Фінікіі, Кіпра і Антыёхіі, і нікому апроч юдэяў не абвяшчалі слова. Некаторыя з іх былі з Кіпра і Кірэнеі. Яны прыйшлі ў Антыёхію і прамаўлялі таксама да грэкаў, прапаведуючы Пана Езуса. І рука Пана была з імі, і вялікае мноства паверыла і навярнулася да Пана. Вестка Звестка пра іх дайшла да Касцёла ў Ерузалемі, і паслалі Варнаву ў Антыёхію. Калі ён прыйшоў і ўбачыў дзеянне ласкі Божай, узрадаваўся і заахвочваў усіх, каб шчырым сэрцам трывалі ў Пана. Бо ён быў муж добры, поўны Духа Святога і веры. І шмат людзей прыхілілася да Пана. Потым Варнава пайшоў у Тарс шукаць Саўла, і калі знайшоў яго, прывёў у Антыёхію. Увесь год яны працавалі разам у Касцёле і навучалі вялікую колькасць людзей. У Антыёхіі ўпершыню вучні былі названыя хрысціяне. Гэта Слова Божае. Дзякуй Богу. Хваліце Пана, усе народы. Хваліце Пана, усе народы. Благаславіў святое Бога, любіць Пан брамы Сіёна, больш за ўсе шатры Якуба. Набліжаецца Твая хвала народам Божым. Хваліце Пана, усе народы. У святой піднімаємо сиротим, хто віддає. Воскреснем яві з Ефіопії скажуть, хай нам нарадзіўся. А пра Сіён будуць казаць, кожны чалавек на ім нарадзіўся. Мір усемагутны яго умацаваў. Хваліце Пана, усе народы. Пан найбільш любі народам, гэты нам нарадзіўся, і танцы будуць спяваць, у табе ўсе крыніцы мае. Хваліце Пана, усе народы. Алелуя, алелуя, алелуя. Авечкі мае слухаюць голас мой, кажа Пан, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. І было тады ў Ерузалеме свята пасвячэння святыні. Была зіма. Езус хадзіў у святыні па бабінцы Саламона. Абступілі яго юдэі і казалі яму: «Дакуль будзеш трымаць нас у няпэўнасці? Калі ты Месія, скажы нам адкрыта». Езус адказаў ім: «Я сказаў вам, і вы не верыце. Сапраўды, справы, якія я чыню ў імя Айца майго, сведчаць пра мяне. Але вы не верыце, бо вы не з маіх авечак. Авечкі мае слухаюць голас мой, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. І я даю ім вечнае жыццё навекі, і яны не загінуць ніколі, І ніхто не вырве іх з рук маіх. Айцец мой, які даў іх мне, большы за ўсіх, і ніхто не можа вырваць іх з рукі Айца майго. Я і Айцец адно. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дорогі брати і сестри, уважаемый брат Кусташ, достойный брат, юбиляр Максим, целых 2 гады твайго святарства адзначаем сёння молімся за цябе. Большая частка твайго святарства выпала на Мінск, на супольнасць, на парафію. Таму хоць гэта срок невялікі, але ўсё ж такі ёсць чым ганарыцца. Я памятаю, калі брат Максім прыехаў у Мінск, ён прыйшоў у парафію, я ўжо тут трошкі быў, паехаў да Амерыкі, потым у Грузію. Некаторыя да мяне падыходзілі і казалі парафіяне, малодшыя і старэйшыя: «Брат Максім такі суровы, так глядзіць на ўсіх з-пад лба». А зараз я чую ўжо такія кампліменты, які брат Максім харызматычны, які цудоўны, які непаўторны і так далей. І, конечно, я маю такую радасць, што такія словы чую ў адрас майго брата. Заўсёды прыемна, і, конечно, заўсёды, калі пра кагосьці з братоў гавораць добрыя рэчы, то ці я, ці брат Алег таксама маю чым ганарыцца. Гэта заўсёды прыемна. І сёння ёсць магчымасць, конечно, нам усім падзякаваць за тваё святарства. І мне ёсць за што таксама падзякаваць, таму што царкоўную парафію вельмі шмат робіш, і заўсёды можна на цябе разлічваць. Дарагія, сённяшняе Божае Слова, якое чуем з кнігі Дзеяў Апосталаў, таксама з Евангелія святога Яна, і пачынаючы Дзеяў Апосталаў, дзе згадваюцца тыя часы пераследу, пачатку пераследу хрысціянаў пасля Стэфана, усе разбегліся па розных краінах, але аўтар Дзеяў Апосталаў гаворыць, што вялікія рэчы Бог чыніў праз рукі апосталаў у многіх краінах. І у Антыёхіі упершыню вучні былі названы хрысціянамі. Хто ж такія гэтыя хрысціяне? Нашай ментальнасці для нас можа асацыіравацца з тымі, хто ахрышчаны, але калі зазірнем глыбей да крыніцаў, то назва хрысціяна паходзіць, конечно ж, ад Хрыста і азначае людзі Хрыста. І, конечно ж, перад тым, як гэта назва хрысціянаў прынялася у супольнасці хрысціянскай, то па-рознаму называлі тых людзей, якія верылі ў Хрыста, называлі святымі, называлі братамі, і розныя іншыя назвы ўжываліся. Але усе назвы, яны, конечно ж, накіраваны былі на Ісуса Хрыста, які ёсць нашым Панам, які ёсць нашым Збавіцелем. І сёння ў Евангеліі ідзе гаворка не толькі пра зіму, яна сёння вясна, але тады была зіма, калі Езус на свята асвячэння святыні там знаходзіўся, яго абступілі юдэі і запыталіся: «Дакуль будзеш трымаць нас у няпэўнасці? Калі ты Месія, скажы нам адкрыта». Так як брат Васіль казаў на пачатку, што яны былі як бы сляпымі. Яны з аднаго боку бачылі тое, што рабіў Езус, Але з другого боку не маглі гэтага так до конца прыняць, не маглі гэтага усвядоміць. Менавіта, мне здаецца, што на тым моманце, як бы вось гэтыя перакананні, непазнанне Езуса Хрыста праз народ ізраільскі, народ юдэйскі, як бы вось гэтае пазнанне затрымалася на той мяжы. Калі яны запыталіся, дакуль будзеш нас трымаць у нявядомасці? Яны не пазналі Хрыста і далей чакалі свайго прыходу. Мы хрысціяне, мы тыя, хто пазнаў Хрыста. Мы тыя, хто хоча і жадае быць ягонымі людзьмі, людзьмі нашага Пана, людзьмі Езуса Хрыста, які аддаў сваё жыццё за чалавека з любові. І сапраўды Езус, як бы працягваючы гэтую думку до конца, зноў жа так завуаліравана і адказваючы, кажа пра справы, якія ён чыніць у імя Айца. І кажа, што вы не з маіх авечак. У апошнія дні мы чулі Евангелие пра ваўчарнік, пра авечак, пра пастыря, які ёсць Езус Хрыстус. І так па-сапраўднаму пастыр не знявольвае авечак, калі ідзе гаворка пра Езуса Хрыста. Пастыр жадае, каб гэтая авечка была вольная, каб яна хадзіла там, дзе хоча. Не хадзіла там, дзе ёй трэба, толькі там, дзе выбера сама. І у словах Езуса Хрыста, які гаворыць: «Вы не з маіх авечак», гэта значыць, што вы не пазналі мяне. Вы не хочаце ісці за мной. Гэта не абавязак, але вы проста не выбралі мяне. І, конечно ж, калі сёння ідзе гаворка трошкі у 2004 годзе я пастараўся выбраць Езуса Хрыста і пайсці за ім. Бо адно гэта пачуць голас Хрыста, а другое гэта пайсці за ім. А значыць, таксама добраахвотна і свядома адраціцца ад усяго іншага для кагосьці, да, для Хрыста, становячыся ягоным вучнем, хочучы, давяраючы трошкі, яму, хочучы прысвяціць яму сваё жыццё. І так было таксама з першымі вучнямі, якія, конечно, уже часткова страх, са страху перад пераследаваннем разышліся па ўсім свеце. Гэта таксама было у Божым плане. Менавіта такім чынам Бог запланаваў евангелізацыю свету. Напэўна, там тады, у далёкім 2007 годзе, браты, не могли уявіць, якімі стане сёння, якімі будзе сёння, што будзе зараз маліцца разам з намі і дзякаваць за сваё святарства. Але думаю, што менавіта ў такіх рэчах, такім чынам праяўляецца ў нашым жыцці Божыя знакі. Праяўляецца таксама вось гэты выбар Хрыста на свайго Пана настаўніка. Гэты выбар Хрыста на таго пастыра, які не здраджвае, які вядзе сваімі сцежкамі. Конечно, тая самая авечка можа, як бы, чуючы голас Пана, ісці іншымі дарогамі. Там можа там скакаць недзе па палях, лясах і так далей. Але гэта не значыць, што яна знойдзе гэтую пашу, которую падрыхтоўвае, пра которую клапоціцца пастыр. І думаю, што святыя таксама у святле гэтых слоў мы сёння можам дзякаваць Богу за дар святарства, дар адказу братам Максімам на голас пастыра, на голас Езуса Хрыста, які яго выбраў для таго, каб ён быў рукамі Бога і вуснамі Бога у сённяшнім свеце. Але гэта не гаворка толькі пра сакрамент святарства, гэта не гаворка толькі пра таго, што толькі святары, законнікі, законніцы могуць выбіраць Хрыста і быць ягонымі прыладамі ў свеце. Гэта гаворка пра кожнага з нас. Бо Хрыстус з'яўляецца пастырам для кожнага чалавека, які слухае і чуе ягоны І Ён менавіта жадае учыніць нас шчаслівымі, вольнымі, свабоднымі для таго, каб магчы добравольна ісці за Ім, для таго, каб менавіта не быць вырваным з рук Айца нашага, з рук Бога, для таго, каб асягнуць полноту мэты, да якой кліча нас Бог. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які моцаю свайго ўваскрасення перамяняе і ўзбагачае наша жыццё, даверыў Богу патрэбы ўсіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб усім людзям яна прыйшла радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў Касцёла, каб уваскрослы Хрыстус падтрымліваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў, каб яны даверыліся Божаму провіду і па-сапраўднаму перамянілі сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за паміраючых, каб пераможца смерці Езус Хрыстус прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі падзякі Богу за 42 гады сумеснага жыцця Міхаіла і Станіславы з просьбай аб благаслаўленні на будучыню, а таксама з падзякай за 33 гады Крысціны і 39 гадоў Веранікі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за брата Максіма, просячы, каб заўсёды быў верным і адважным сведкам Хрыста ў гэтым свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлага Юзафа Вашкевіча, просячы, каб Пан Бог дараваў яму грахі і прыняў да свайго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы пазбягалі гневу і спрэчак і ўсюды неслі любоў і спакой, атрыманы ад Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, пераможца смерці і дарца жыцця, выслухай малітвы Твайго Касцёла і ўчыні, каб Тваё збаўленне ён мог абвяшчаць усім людзям. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 15. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як наша Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. І Ён адзін раз, прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спявае Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны Той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Бо Ён у тую ноч, Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и читаем Твоего Христа хвалу. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, біскупам Юрыем, біскупам Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе. Каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, не Пан, Каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Трэба было, каб Хрыстос цярпеў і ўваскрос, і так увайшоў у сваю славу. Алілуя. Церкву Христа. Молімся. Міласэрны Ойча, выслухай нашы малітвы. Учыні, каб удзел у таямніцы адкуплення дапамагаў нам у жыцці часовым і прывёў нас да радасці вечнай. Праз Хрыста, Пана нашага. Выходзіце, паважаныя. У нядзелю слухалі зваротны прапавед. Ён напісаў, што святары прыходзяць да нас не з космасу. Яны прыходзяць з маленькіх Міёраў, з каларытных Ліпнішак і з горада Сонца Маладзеч. Вось. Згаджуся з пробашчам пра тое, што Бог, мабыць, вёў вас, нават заставіў палюбіць групу Арыя, каб голас трэніраваўся. І мы слухалі ваш цудоўны спеў. Дзякуй за ваша служэнне. Хочацца пажадаць, каб кожны дзень вашага жыцця вы атрымлівалі асалоду ад чытання, ад спеву, ад нас, магчыма, ад свайго служэння. Ведаю, які сэнс укладваюць італьянцы у свае словы «дольче віта», але хай у вас усё будзе так. Хай Бог вядзе вас сваёй дарогай, прызначанай для вас, і ўсё ў вас будзе салодкае і добрае. Дзякую. Дзякую. Шаноўны прабашч, мы ўсе трэці хрысціянскі корпус шчыра віншуем з вашым гістарычнай падзеяй, якая жыцця старшага пасвячэння. Шчыра жадаем, дзякуем Богу за вас, дзякуем вашым бацькам, дзядулям, бабулям, дзякуем за ўсіх братоў капуцынаў. Вот. Шчыра жадаем вам моцнага здароўя, узрастаць Божай любові, Божай ласках, Божай цнотах. Так, гледзячы на вас, вы выяўляеце такі вобраз магутнасці, моцнага голасу. Поэтому мы вельмі рады за вас. І жадаем, каб вы для нас былі прыкладам моцнай веры, надзеі і пабожнасці. Шчасці вам! Дзякую. Асістэнт, калі вас паставілі асістэнтам, нашы бабулькі казалі: «Ай-яй-яй, які ж ён малады, што мы будзем з ім рабіць?» А потым прыйшла адна сустрэча, другая сустрэча, трэцяя, і бабулькі кажуць: «А як жа ён цудоўна прамаўляе». Я гляжу, і бабулькі, которые не хадзілі, пачалі хадзіць на некаторыя сустрэчы. Я тут з кусташам пыталася дамовіцца, каб ён паблату, так мне кажа, не ведаю, што далей будзе, але буду спадзявацца, што пан Бог, ну, так зробіць, што вы з намі застанецеся. Дзякую вам вялікі. Гэта вы так скромненько. Дзякую. Скромненько. Можна, так? Дзякую. Дзякуй вам вялікі за віншаванне. Прыемна, вельмі прыемна. Я скажу толькі адно, то, што вы сказалі пра святарства. Мы, браты, святары, маем склоннасць, маем братоў, але менавіта ў такія моманты, калі людзі, ну, кажуць проста слова ўдзячнасці, ты адчуваеш, што не надарма ты стаў на гэты шлях, што Бог цябе паклікаў, сапраўды ты павінен быў быць тут, нават калі, можа, выдавалася, што гэта не тваё месца. Так што ад усяго сэрца вам дзякую. Няхай вам узнагародзіць Бог за вашы малітвы, за вашы словы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу.